Нынешняя ситуация в Беларуси, она немножко ненормальная. Беларускамоўны чалавек — это месія. Вяртанне на беларускі трон там якого-нибудь Радзівілы. Я стаў беларусам, я лічу, дзякуючы габрэям. Пришел апостол Павел, говорил, да, надо. Што яго яшчэ звязвае з Беларусю, акрамя пашпарту і крыві? Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук, наш сённяшні пачэсны госць, кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. Добрый дзень, Алесь. Добрый. Алесь, паколькі ваша арт-сядзіба ўжо колькі гадоў займаецца прасоўваннем усе магчымых праектаў, скіраваных на папулярызацыю менавіта ўсяго беларускага і на беларускай мове, то я так разумею, што вот ты нам сходу можаш узяць і сфармуляваць нацыянальную ідэю і разыходзімся адразу. І закрываем праграму. Ну, я думаю, што гэта складана. І я думаю, што сама нацыянальная ідэя, яна змяняецца час ад часу, і беларусы змяняюцца час ад часу, мы гэта бачым. Тая Беларусь, якая сёння ўжо, мы не маглі яе ўявіць год таму, мы не маглі ўявіць 5 год таму, што будзе там у 2014-15 годзе. Розныя фактары ўплываюць на тое, каб Беларусь змянялася, каб нацыянальная ідэя змянялася. Таму это складанае пытанне. Атрымліваецца, што нацыянальная ідэя вось у нацыі, а нацыя, дарэчы, яна вот ўсё нармальна сфармавалася. Не, конечно, я думаю, што не сфармавалася, але мы зараз знаходзімся мы жывем у вельмі круты час, у час, калі і нацыя, Беларусь такая як пластылін, і тое, што з ім будзе, з гэтым пластылінам, мы пабачым хутка, але ён ужо складаецца, так ён ужо неяк мяняе сваю форму, змяняецца. А что будет? Так мы не ведаем, што будзе, але я думаю, што паколькі гэта пластылін, а не гліна, то гліна, яна звычайна засыхае і ўсё, і стаіць на месцы. Мне здаецца, пластылін, вот нешта будзе, я спадзяюся, што вельмі добрае для нашай краіны, але ўсё адно гэта ўсё можа змяніцца праз пэўны час, нейкі іншы накірунак. Але тое, што мы змяняемся і развіваемся, ёсць лозунг «Жыве Беларусь», і ён у гэтым годзе найбольш больш гучна пачаў прамаўляцца, але многія не разумеюць, што гэта значыць «Жыве Беларусь». Што гэты лозунг «Жыве Беларусь» азначае? Я думаю, што ён азначае, што Беларусь змяняецца, развіваецца, што яна ствараецца. Таму для многіх беларусаў гэты лозунг у гэтым годзе стаў больш блізкім. А вот Беларусь развивается, Беларусь становится с каждым годом другой, а вот какая она должна быть? Вот, может быть, на какую-нибудь страну, может быть, она похожа? Яна павінна быць, я думаю, вось прыкладна такое, як зараз пачынае бываць, калі кажа такой выраз «беларус беларусу беларус», і калі мы пачынаем сябраваць з беларусамі, суседзямі, калі мы пачынаем выходзіць там на дваравыя канцэрты і здзіўляцца, як так атрымалася, што мы раней не ведалі гэтых людзей, не віталіся з імі, а яны такі шыкоўны, круты. Беларусь — гэта сям'я. Я думаю, што вось адказ на гэта вашае пытанне, што Беларусь мусіць стаць такой шырокай вялікай сям'ёй. І важна, конечно, усведамляць, што ты беларус, што ты беларуска. Гэта вельмі важна. Я думаю, што ў 2011 годзе людзей, якія маглі сказаць, што яны беларусы, не так шмат было, як гэта было ў 2014 годзе. Я лічу, што падзеі, якія былі ва ўкраіне з Крымам, для многіх сталі адкрыццём, што ў нас такое можа здарыцца, і таму многія задаваліся пытаннем: а хто я такі? Я беларус, беларуска. Тады яны пачыналі усведамляць гэта, і тое, што зараз ужо ў 2020 адбываецца, гэта яшчэ больш людзей пачалі казаць, што яны вельмі класна, таксама вот у мяне думкі скачуць, вельмі класна, што ў гэтым годзе беларусы пачалі ганарыцца, што яны беларусы. І я думаю, конечно, складана сацыялагічнымі даследаваннямі, але мне здаецца, маё сэрца падказвае, што у студзені шмат беларусаў хацелі з'ехаць з Беларусі, то у
можа ў ліпені гэта дакладна было інакш, і большасць беларусаў былі ўпэўненыя, што яны хочуць быць тут і заставацца тут, бо яны пабачылі шанец, што яны могуць нешта змяняць, што яны могуць выйсці на вуліцу, і лужа каля іх пад'езду залежыць не ад чыноўнікаў, не ад ЖЭСа, а ў тым ліку і ад іх, што тое, што будзе насупраць на нейкім будынку, на трансфарматарнай будцы, таксама залежыць ад іх. И гэта людей веру такую дала, что они белорусы. А вот вы сказали, что было бы хорошо, чтобы Беларусь стала как такой одной большой семьей, и все белорусы были как в семье. Но, понимаете, вот нынешняя ситуация в Беларуси, она немножко ненормальная. Потому что есть, условно говоря, батька, которого нужно гуртом бить. То есть, сейчас люди объединены одной большой идеей. Нужно как-то вот попросить Александра Григорьевича, чтобы он перестал быть как-то выразиться, президентом страны. Вот так выразить все. Аккуратно. Каб сышоў просто. Да, чтобы он ушел. Когда он уйдет, обязательно общество разделится. Потому что, скорее всего, оно поразделится по партиям. А здесь будут правые, здесь будут левые, здесь будут центристы. Мы пока, наверное, не знаем, какие именно, но они будут друг с другом очень несогласны. И вот когда победил Трамп, да, в Америке, он вроде как от республиканцев, то есть примерно от правых, да, была же некоторая даже иммиграция из страны в Канаду, там, в Британию, потому что люди не хотели жить в этой стране, потому что страна им не нравилась. Вот если, вы понимаете, что это следующий шаг, это раздел страны на несколько лагерей, которые друг с другом будут, мягко говоря, не дружить. Я спадзяюся, што так, я згодны цалкам з гэтым, гэта дакладна так будзе. І я думаю, што ўсё адно будуць нейкія кропкі сутыку, у чым мы будзем той сям'ёй. То бок, па сутнасці, я таксама адрозніваюся ад сваёй мамы, я слухаю другую музыку, і калі я ўключаю, мама мне можа сказаць выключы, але ўсё адно мы сям'я. Таму я думаю, гэта нармальна, калі мы будзем розныя, і прыкладам, я думаю, тут можна азначыць габрэйскі народ, яўрэйскі, што нам нават мы все уяўляем, што яны все аднолькавыя, маецца на ўвазе, што ёсць адна думка, адна пазіцыя, адна вера, але ўсё адно ў іх ёсць накірункі, але ўсё адно ёсць нейкія кропачкі сутыку, у якіх яны могуць сесці за адзін стол, там адзначыць меду шабаты, і это іх аб'яднае. І я думаю, у нас таксама з часам будуць тыя кропкі, калі мы зможам умоўна заспяваць песню «Мы выйдзем шчыльнымі радамі», людзі розных поглядаў, розных партыяў, розных пазіцый, гэта будзе класна. А вот кроме гимна, а что еще может быть объединять Беларусь? С вашей точки зрения. Цікаве пытанне. То есть вот мы с друг другом спорим, звучал гимн, мы прекратили спорить и подпели гимн. Подспевали гимн и працягваем далее. Да. А вот кроме гимна еще что? Цікаве пытанне. Гонар за сваю краіну, калі два чалавекі розных партыяў будуць дзесьці спрачацца за межамі краіны, і калі трэба будзе адстаиваць пазіцыю нашай краіны, то я думаю, яны таксама аб'яднаюцца, гэта аб'яднае іх. Яшчэ я прыдумаў, хутчэй за ўсё, гэта будзе адказ традыцыі, якія таксама аб'яднаюць, і традыцыі не толькі гімна, традыцыі святы, які могуць за адным сталом сабраць людзей розных поглядаў. Але гэтаму трэба вучыцца, і гэтаму трэба вучыць з самага дзяцінства людзей. То есть, вот смотрите, гимн, я услышал «дзяды», а вот когда вы сказали про гонор, а что это означало? Допустим, я не знаю. Уявім, што гэта спорт, напрыклад. Спорт, хорошо, понял. А еще что? Традыцыі гэта вы назвалі дзяды, так? Да, можете еще что-то назвать? Калі збіраюцца, да, на дзяды збіраюцца, з'язджаюцца, ўся сям'я, дзе б ты не быў, давно, можа, не бачыўся, а вот тут на дзяды сабраўся. Так, а еще что? Сімвалы. Я думаю, што сімвалы гэта тое, што таксама аб'яднае. Какие? Флаг, герб? Флаг, сцяг, герб, папсовыя сімвалы, тое ж самае там зубар, орнамент, это таксама важно. А вот парламент, демократические какие-то традиции, то есть как бы вот осознание, что в Беларуси Конституция была принята чуть ли не вровень, по времени чуть ли не раньше, чем в Британии и прочие вещи. Как бы уважение к демократическим процедурам, оно будет объединено? Это история, так? То есть для вас это история? Калі вы кажаце про статуты и про то, что было ранее, так? Вот я просто говорю, вот смотрите, нас объединяет. Гимн запели. Так.
Мы флаг подняли, мы в честь ему отдали. Значит, деды приехали вместе вот почтили память предков. А зубр, ну, как бы, вот мы с вами спорим, вы правый, я левый, но мы с вами спорим, как бы, ну, зубры, как бы, это Так. вот вне... Так, а теперь, как бы, вот, а демократия, она вот для белорусов как? Это вот как зубр, Ну, гэта как складана. флаг? Тут я думаю, што не факт, што аб'яднаю людзей розныя погляды і на дэмакратыю у тым ліку. Таму А какие могут быть погляды на демократию? Ну як я думаю, што ёсць тыя, хто і не за дэмакратыю і лічыць, што гэта кепска. тут же ж мы ізноўку пра дэмакратыю. Камусьці трэба моцная рука, камусьці парламент, камусьці вяртанне на беларускі трон там якого-нибудь Радзівіла или там Да, тут наўрад ці мы сыдземся ўсе разам і нешта нас такое аб'яднае. з гонарам казаць я беларус, а вот все ж таки за што гонар вот зараз, вот за што гонар, калі мы не ў будучым кажам, а вот менавіта зараз, чаму вот зараз пачалі гаварыць з гонарам? Я вот просто слухаў, ты кажаш, пасля 14-го года пачалі казаць, што не, вот я беларус, але гэта не таму, што вот я ганарыўся таму, што я беларус, а таму, што хацеў адмежавацца ад расіяніна у сувязі з агрэсіяй на Украіну. Зараз вот што змянілася? Чаму вот гонар я беларус? Я думаю, што проста ва ўсіх беларусаў, ну, я спадзяюся, што ва ўсіх ёсць такі нейкі тумблер, які ўключае беларуса, і чалавек можа не размаўляць па-беларуску, не глядзець там беларускае тэлебачанне, але калі трэба, то чалавек уключыць беларуса. Часта гэта бывае, калі там мы выязджаем за мяжу, першае, што робяць многія беларусы, яны купляюць нейкія сімвалы ці шоткі звязаны з Беларусю, каб там дзесьці ў Турцыі ці ў Чэхіі пабачылі, што яны беларусы, і тут уже іх тумблер уключаны. Або это таксама незалежна ад поглядаў. У мяне дзед мой камуніст, але калі прыязджаюць сваякі з Расіі, то ён узгадвае, што былі войны з Расіяй, узгадвае адразу, мы не аднолькавыя. І вось гэта адрозненне таксама вельмі важна. Чаму людзі ганарацца, што яны беларусы? Часта ім прыемна адрознівацца ад іншых. Прыемна разумець, што беларусы іншыя, што беларусы ёсць там свая мова, свая літара Г, свой сленг і гэтак далей. Скажи мне, ўсё ж таки арт-сядзіба, как я уже сказаў, шмат гадоў, не памятаю колькі, гадоў 5 як мінімум, больше нават гадоў займалася прасоўваннем беларускамоўных праектаў розных, там музыкі, ўсяго астатняга. І я ведаю, што калі вы праводзілі імпрэзы ў якім-небудзь клубе тут у Мінску, аншлаг, ну аншлаг это колькі? 500, 600, 700 чалавек. Прыемна, калі такі шлаг, но ўсё ж такі. Вот было адчуванне, што вот на ўсю Беларусь, ну вот працуем, но вот працы яшчэ шмат наперадзе, каб нешта зрабіць. І тут раптам падзеі пасля жнівеньскія. І я маю на ўвазе вось гэтыя дваравыя сустрэчы. Калі без дапамогі арт-сядзібы, людзі, якія раней ніколі на арт-сядзібаўскія імпрэзы не прыходзілі, самі запрашаюць нейкіх беларускамоўных музыкаў, адкрываюць для сябе нейкага Вольскага, які, аказваецца, тут 30 гадоў спяваў, а аказваецца, і там было ёсць што паслухаць цікавага. Слухаюць нейкіх там пісьменнікаў беларускіх. Женшчына, прадстаўце, севярыніца, філосафаў нават Мацкевіча, набраўшы, сцяўшы зубы, здолеюць паслухаць. Вот нема такога адчування, што мы-то працавалі, і вот неяк так Такое адчуванне не спрацавалі. Такое адчуванне ёсць, і яно прыемнае насамрэч. Таму што калі я прыходзіў у двор, думаў, тут трэба дапамагаць, але калі я ўжо бачу, што людзі самі ўсё ладзяць і нават лепей у нечым, і вельмі арганізавана, я такога не мог уявіць, што так адбываецца. Я думаў, што ў гэтыя двары павінны прыйсці прафесіянальныя такія вот арт-сядзібаўцы. Па выніку не. Туды павінны прыйсці людзі, якія жывуць у суседнім пад'ездзе, у дварах,
і мы просто недооцениваем, наколькі гэтыя людзі все крутыя. Але адказваючы на ваше пытанне про тое, што ці нам крыўдна, ці мы не дапрацавалі, я думаю, што роля наша і такіх арганізацыяў, конечно же, ёсць. І мы пэўны час думалі, што мы працуем на нейкую вузкую аўдыторыю, на нейкіх апазіцыянераў такіх, якіх мы самі сабе выдумалі, і яны прыходзяць на нашы івенты, імпрэзы. Але калі ў 2014 годзе вось гэты пераломны момант адбыўся, і мы зрабілі першы дзень вышыванкі, і тады ў Менску адчынілася крама Сімбаль-Бай. Я ведаю, што я тады ў камандзе быў, мы думалі, што гэта крама будзе для таго, каб 3 разы на год людзі купілі сабе сцяг на дзяды, на дзень волі і на чарнобыльскі шлях. Мы памыляліся. Прыходзілі людзі, якіх мы калі ў горадзе бы сустрэлі, ніколі не падумалі, што яны ведаюць, што такое пагоня, што яны ведаюць, што такое жыве Беларусь, і там са 100 чалавек мог толькі адзін назваць пагоню конікам, і гэта вялікі поспех. І гэты людзі не нейкія пазіцыянеры, якіх мы заўжды бачылі там нейкіх мітынгах, якія наведвалі 1002 чалавек, там 3. Таму тое, што зараз адбываецца, гэта яшчэ больш вялікая прагрэсія з тым, што было ў 2014 годзе, калі мы зразумелі, што шмат якія людзі задалі свае пытанні, хто я. Белорус. Вот вы так это все описываете. Мне показалось, что это очень похоже, знаете, там, на миссию христиан среди язычников. Очень с большим трудом там люди ходят и проповедуют. Я так и лічу. Да? Я так и лічу, што я раней лічыў, што беларускамоўны чалавек – гэта месія. Ну, можа быць, гэта гучна сказана, але месія маецца на ўвазе, што ён нясе гэтую беларускую мову, перадае камусьці гэты вірус, добрым сэнсе вірус, не ковід, добрым сэнсе перадае, то цяпер беларус это таксама, я лічу, месія, які перадае гэтую беларушчыну сваім сябрам, суседзям, сваім сваякам. Так і ёсць. А это миссия для всех или только для белорусов? Ну, то есть, грубо говоря, вот вы встретили человека из Центральной Азии, рассказали ему про белорусщину, и он говорит, очень нравится, хочу. Не, перш за ўсё, конечно, гэта для беларусаў, это перш за ўсё для тых, хто тут жыве, ці хаця бы для тых, хто беларус з'ехаў. А потом? Я думаю, што гэта ўжо наступны крок, каб беларусы распавядалі пра сябе і пра нашу краіну ў іншых краінах. Я думаю, пра гэта пачуюць дакладна. Уже чують. В истории христианства есть такая штука, не помню, то ли первый, то ли второй апостольский собор, когда и апостолы собрались и вот думали, вот мы уже разнесли весть о Христе всем иудеям, во всей синагоге, которые вот есть, вот мы разнесли. Теперь вопрос, нужно ли разносить благую весть язычникам? И там пришел апостол Павел, говорил, да, надо. Вот, а в Беларусь можно разносить за пределы вот этноса, за пределы белорусов? Ну, то есть, грубо говоря, приходить куда-нибудь по всему миру. Белорусизовать вот... Россиян. Мадагаскар. Не, кому будзе цікава, то калі гэта будзе такая памылачка, і кому будзе цікава стаць беларусам, маецца на ўвазе, то... Думаю, так. Ну, напрыклад, у габрэйскай рэлігіі, наколькі я ведаю, гэта прынята. І наогул, калі шчыра, я стаў беларусам, я лічу, дзякуючы габрэям. Я сам з Бабруйску і ў дзяцінстве трапіў у нядзельную габрэйскую школу. І першы занятак, на які я прыйшоў, гэта было мастацтва, проста маляванне. Мы малявалі сімвалы габрэйскія, зорку Давіда і гэтак далей. Наступны занятак быў традыцыі габрэйскага народу, гісторыя, івріт, музыка. І гэта ўсё было для дзетак, і гэта так падавалася, што захацелася стаць габрэем. Я сам не габрэй, я проста трапіў у гэту школу, бо я з Бабруйску, мае суседзі, сябры габрэі, але вось я пранікся гэтай ідэі быць габрэем. А калі я ўжо пабачу, што вау, бліжэй быць беларусам, чым габрэем, я стаў беларусам, я стаў разумець, што такое беларус. Я думаю, што калі б в нашых школах была традыцыя беларускага народу, гісторыя падавалася, можа быць, крышачку інакш, ну, прынамсі, з цікавасцю выкладалася, музыка, каб мы спявалі на нашых занятках у школе ўжо беларускія песні, то гэта потым бы, неважна, куды бы чалавек паступіў, ці хацеў бы размаўляць па-беларуску, але гэта бы заклалася ў яго, гэта было б у ім, ён бы разумеў, што ён беларус ужо ў школе. Бо мне здаецца, што зараз беларусы становяцца беларусамі, ну, у любым узросце, але не ў дзяцінстве.
І беларускую мову людзі выбіраюць у любым узросце, хутчэй за ўсё, але не ў дзяцінстве. Вельмі выключэнні ёсць. А гэта было б інакш. Я думаю, калі б у дзяцінстве гэта ўсё было б інакш. Я памятаю дагэтуль, як я ў 90-м нарадзіўся, і ў нас яшчэ беларуская мова была дзяржаўная, адзіная, і слова дзякуй, там, калі ласка, часта гучала ў садку. У сям'і не, а ў садку так. І гэта заклалася дагэтуль ва мне, што гэтыя словы ёсць і былі. А вот такой вопрос. Белорусом можно стать или белорусом можно только родиться? Цікавае пытанне. Я думаю, што вот на сёння беларусамі становяцца людзі. То бок прымаюць для сябе гэтую рэлігію. И может стать кто угодно. Ну так. И на Мадагаскаре, если на Мадагаскаре появится большое количество желающих стать белорусами, то они станут белорусами. Так, я вот калі хацеў бы стаць габрэем тады, і калі бы дайшоў да канца, пачаў больш часцей хадзіць там у сінагогу і так далей, то я думаю, габрэі бы мне прынялі і сказалі, ну так, крыві няма. А вот человек, который родился в Витебске, но не хочет быть белорусом, и отторгает вот белорусскость. Таксама трэба разумець, што Беларусь шмат нацыянальная краіна, і павінны тут жыць розныя і іншыя нацыі, гэта нармальна. А вы кажаце про то, што калі чалавек нарадзіўся беларусам, але не хоча ім быць. Да. Ну, он белорус или не белорус? Вот будем делить так, что есть по крови белоруса, есть по духу, по сведомости. А разница разная. Разница между ними есть? Есть разница. Ну, они одинаково белорусы или нет? Ну, по сутнасці так, яны по крыві беларусы, гэта дакладна. Але калі чалавек не хоча быць беларусам, ну, пашпарт ёсць яго беларускі, окей, але што яго яшчэ звязвае з Беларусю, акрамя пашпарту і крыві? Ну, то есть... Хорошо. Тыя пункты, як традыцыі, музыка, гісторыя. Ну, я просто к тому, насколько вот ваш проект Беларуси, насколько он открыт для других. Нация для других. Ну, вот вот насколько он может, насколько легко стать белорусом. То есть, как бы, вот, допустим, я приехал в Беларусь откуда-нибудь, неизвестно откуда, а мне нравится в этой стране. Ну, вот, почему-то нравится. Вот, выучил язык, выучил историю, разучил традиции. Вы меня назовете белорусом? Так, назову. Таких прыкладаў і зараз, в прынцыпе, ёсць, калі вот пішуць у Фейсбуку, у каментах там людзі, што вот я там руская прыехала з Расіі колькі гадоў таму, але вот вывучыла беларускую мову, з вялікай павагай стаўлюся да беларускіх традыцый і лічу сябе беларускай. Мы таксама лічым такого чалавека сваім, скажем так. Еще более хитрый. А допустим, я монгол. Приехал... Это все имперские, это все замашки. Не, смотрите. Распаўсюдзіць. Не, вот я монгол. Так. Я приехал в Беларусь. Так. Значит, я выучил белорусский язык, значит, разбираюсь в белорусской истории, я плачу налоги, получил белорусское гражданство, но при этом я не очень хочу становиться белорусом. Я хочу остаться монголом. То есть, как бы я вот в семье буду говорить по-монгольски, с вами я буду говорить по-белорусски, ну, и, может, по-русски, как удобно. А вот меня можно будет назвать полноправным членом белорусского общества? Ну, можна будзе назваць грамадзянінам Беларусі, калі пашпарт ёсць. Конечно ж, усе правы грамадзяніна Беларусі у вас ёсць, але галоўна, як чалавек адчувае сябе у душы, як адчувае сябе беларусам, значыць беларус. Ну, вы не будете стремиться сделать из него белоруса, чтобы он перестал быть монголом? Да не. То ці будзем рабіць усіх, у каго ёсць пашпарт Беларусі, беларусі, нават калі ён монгол. Да. Ну, як чалавек сам захоча у дадзеным прыкладзе, я думаю. Но вы не будете подталкивать его к этому решению, нет? Не, калі гэта монгол і просто атрымаў беларускі пашпарт і любіць Беларусь, але тым лік ён хоча застацца монголам, то павінен застацца. А если он станет президентом страны, может? Нет, не может. Вопрос. По Конституции не может. Не-не-не, ну хорошо, его дети. Его внуки. Вот он по-монгольски дома говорит. Думаю, такие прыклады ёсць. Вот, и он, с вашей точки зрения, если он станет президентом Беларуси? Яго дзеці стануць, так? Ну, да, дети. Ну, как бы... Добра, я думаю... Все нормально. Да, не ва ўсіх же ёсць. Мы ж не ідэальныя все по крыві беларусы. Там, я думаю, что, конечно же, у нас часткі ёсць і монгольскія, там, умоўна, іншыя. То есть, если вот будет как бы, президент Беларуси Чингизович Чингисханов, вот, то вот как бы... Ну, поэтому весь... Все про Беларусь понимает, но при этом как бы он еще в буддийский храм ходит, не в этот. Ну, складана, ну. И Беларусь будет с буддийскими храмами, так нормально. Окей, хорошо.
Очень нравится. Я нічога не зразумеў, ну, хай сабе будзеш. Чого дамагацца? Калі чалавек мае права, калі з павагай ставіцца да беларускіх законаў, традыцый, мову, ведае і можа на дзяржаўнай мове выступаць, то какая розніца? Я проверял. Вот у некоторых людей могла бы возникнуть вопрос. А здесь вопросов не возникло. Все хорошо. Ну, дзякуй Богу, супакоілі, нарэшце. Алесь, я пра іншае. Вот мы зараз кажам пра змену у грамадстве, пра тое, што яны з годнасцю, з гонарам пачынаюць казаць, што вот я беларус. Вот гэтыя ўсе працэсы, салідарнасць, все астатняе, бел-чырвона-белыя сцягі на вуліцах і гэтак далей. Калі вот рэжым зменіцца, няма адчування, што вот пасля ўсяго, што адбылося, бел-чырвона-белы сцяг вярнуўся, стока музыкі на дваравых канцэртах паслухалі, што далей арт-сядзіба і не патрэбная будзе? Ну, это цікавае пытанне, мы таксама над гэтым думаем. Мы думаем, якая наша роля будзе пасля. Конечно, іншая, я думаю, яна будзе. Можа, яна будзе проста як дзяржаўная структура, якая займаецца беларускай... Ну, поверьте, не все ж так просто. Беларуская мова вельмі там часто можа быць гучаць у сталіцы, але калі мы з'едзем у вёску, то людзі, з'язджаючы з яе, пачынаюць размаўляць па-руску. Бо працы яшчэ шмат, насамрэч. Калі проста адказваючы на гэта пытанне, працы шмат. Я думаю, мы знойдзем сваё месца у любы час. Ты сказаў пра тое, што ну, можа быць, для кожнага перыяда і альбо ўвогуле нацыянальная ідэя, яна неяк так змяняецца, ці розная, новая нейкая нараджаецца. Чаму? Вот, але прыгадаў, жыве Беларусь. Гэта як нацыянальная ідэя, гэта, ну, в прынцыпе, вось з часоў БНР, 1918 год, тады вот как бы гэта ўсё паднялося. Вот гэтыя змены ўсё ж такі, наколькі яны могуць быць незваротныя, ці ўсё наадварот, вот ідзе па нейкім такім коле, вяртаецца то, што было некалі, зараз вяртаецца, і як у 20-е, 30-е гады беларускія паэты, літаратары, як асветнікі ездзілі па Беларусі і да беларускасці вярталі глыбінны народ беларускі, так і вы зараз вот паўтараеце іх шлях, зараз вяртаеце беларусаў да Беларусі. Ну, так гісторыя ходзіць па коле. Ну, але ёсць рэчы, якія заўжды актуальныя. Я думаю, што сам лозунг «Жыве Беларусь», ён будзе заўжды актуальны. І так яно і ёсць, па сутнасці. У любы час, у час БНР, у час Савецкага Саюзу ён, конечно, дзесьці быў на паштоўках эмігранцкіх, але ён быў у 90-х гадах, гучаў больш сур'ёзна. Там у нулявых, магчыма, ён быў збольшага таксама толькі для тых, хто выходзіў на мітынгі, то зараз ён уже зноў актуальны для ўсёй краіны. Ёсць тыя рэчы, якія застаюцца назаўжды. Можа быць такая не вельмі прыемная, але вот паглядзі у гісторыю, там Каліноўскі змагаўся за Беларусь, за тое, каб Беларусь была, не атрымалася. БНР не атрымалася. Потым, там, скажем, 70-е, 80-е тут нараджаліся нейкія таксама суполкі, якія спрабавалі вот всю эту беларускую ідэю прасунуць. Таксама задушылі, не атрымалася. 90-е гады мінулага стагоддзя, вот нараджэнне незалежнай Беларусі, вот нібыта пачалося адраджэнне ўсяго беларускага, 94-й і далей ўсё. Зараз мы бачым і новая спроба даць Беларусі беларускасць. Нема перасцярогі, што ізноў не атрымаецца. Всё па коле. Ну, я пастараюся адказаць пазітыўна, што ўсё ж такі ў іх усіх атрымалася. І калі б яны не пачыналі дзейнічаць, то не было б тое, што зараз ёсць. Прынамсі, беларуская мова не прайшла столькі. Я думаю, што нашы сімвалы, наша мова, нашы традыцыі, наша гісторыя ўсё пройдзе. І як б там не тапталася гэта ўсё, як гэта ўсё не спынялася, яно ўсё адно ідзе, праходзіць рознымі сцежкамі і дайдзе да сапраўднай Беларусі, да таго, што ўсе чакаюць. А вы не задавали себе вопрос, почему Беларусь вот в плане там, национального развития, там, самоосознания в качестве страны, отдельного народа, она так серьезно отстает от всех своих соседей?
белорусы сильно отстают от литовцев, и от латышей, от эстонцев, от украинцев, ну, от россиян, понятно. Да, так ёсць, але чаму так? Ну, почему? Цікава. Я магу уявіць, што беларусы гэта такая нацыя, но я думаю, многія таксама такія падобныя ёсць, якія прывыклі глядзець, што адбываецца ў суседняй хаце, не ў сэнсе ў краінах іншых, а рэальна ў суседняй хаце. І калі мы бачылі раней затрыманні, мы седзячы ў Асіповічах, што адбываецца ў Менску, і падумалі, ну, гэта ў Менску, окей. Але калі гэта затрыманні ці нейкія такія праблемныя рэчы адбываюцца побач, то мы датычыцца ўжо і нас. Гэта наша праблема, гэта наш боль. І цяпер чаму ўсё так адбываецца, чаму ўсе аб'ядналіся, таму што ўсё адбываецца побач, ўсё адбываецца ў суседняй хаце. У суседняй хаце ідзе канцэрт дваравы, калі вот прыходзіш у двор, ты бачыш, што людзі нават так, а вот іншым двары вось так адбываецца, а ў іншым вось так, нам трэба таксама так зрабіць, нам трэба ўзровень павышаць. Таму мы нават развіваемся зараз, Беларусь робіць крокі наперад, бо бачыць, як адбываецца ў суседняй хаце. Там або праблема, або там вельмі пазітыўна, але гэта ўсё ўплывае на нас, на всю нацию великую. Так, я услышал, что у белорусов какое-то местное, специфическое такое, может, даже этнографическое отношение к реальности. Они вот только живут в окружении соседей и не смотрят по сторонам. Не глядяць, як зусім там у іншай краіне? Ну да. Я думаю, што глядзяць, і гэта таксама ўплывае. Я думаю, тое, што беларусы пачалі вандраваць і глядзець, як у іншых краінах, гэта таксама паўплывала на наше стаўленне. Я просто вопрос задавал, почему так долго все это тянется? Цікавае пытанне, складанае пытанне. Потому что, как бы, если посмотреть на соседей, у всех уже что-то получилось. У некоторых даже очень хорошо получилось. У эстонцев каких-нибудь там или у финнов. Вот. А у белорусов все вот так долго. Просто белорусы играют в ту же самую игру, но гораздо медленней. И не так успешно. Почему? Не думали? Не ведаю, чаму. Можа, мы хвалюемся? Што будзе наперадзе? Што будзе наперадзе? Не ведаем. Белорусы очень сильно боятся будущего, правильно? Ну, я просто пытаюсь... Не, насамрэч пытанне вельмі складанае, я боюся, што правільна я на яго не адкажу дакладна. Вы об этом не думали? Не, я пра гэта не думаў. Хорошо. Вот ён вядзе да таго, што вот шмат уже разоў казалі ў нашай праграме ў тым ліку пра тое, што беларусы это такая спозненная нацыя. Вот іншыя нацыі ўжо даўным-даўно сфармаваліся, дафармаваліся і зараз, можа, думаюць, як бы ім расфармавацца. Вот, извиняюсь, вчера переписывался с одним теоретиком, и он сказал, что, типа, все-таки есть в Восточной Европе страна, у которой примерно такая же динамика вот развития гражданского общества, национальное самосознание. Это Молдавия. Вот белорусы, они примерно как молдаване. Вот. А больше примеров нет. Причем даже с молдаванами их тяжело сравнить, потому что в некоторых случаях у молдаванов все-таки все быстрее шло. У белорусов медленнее, чем у всех. Найти такую же скорость вот, самоосознания и развитие гражданского общества очень трудно. Это прямо какая-то аномалия здесь. Вот. И мне просто было интересно, вот, как бы, а вы об этом и не думали. Ну, идет. Ну, так, да. Не, ну это интересно. Подумаешь. Абавязкова. Вяртаючыся да нашай першапачатковай тэмы, ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што, як ты кажаш, нацыянальная ідэя можа быць новая ці змяніцца старая, сёння для беларусаў увогуле ёсць патрэба ў нацыянальнай ідэі. Ну вот выходзяць, да, людзі выходзяць на вуліцу, выходзяць ужо колькі часу, але яны выходзяць за тое, каб людзьмі звацца, каб былі сумленныя выбары, каб было добрае стаўленне, ну і гэтак далей, такія звычайныя дэмакратычныя, чалавечыя, гуманітарныя, якія хочаш каштоўнасці. Але вот з нацыянальнай ідэяй гэта звязана, вот сённяшнія вот змены. Звязана, конечно, і мы заўважаем, што людзі сябе атаясамляюць з беларусамі, калі яны выходзяць. Яны разумеюць, што гэта ўсё зменіць нашу краіну, гэта ўсё... Яны паверылі ў сябе, беларусы, і цяпер яны ведаюць, што там лужа на вуліцы залежыць не толькі ад чыноўнікаў, яшчэ ад іх, што ўсё гэта ў краіне залежыць ад нас саміх. Ну, это звычайнае станаўленне грамадзянскай супольнасці. Вот ствараюцца просто грамадзянская супольнасць, людзі разумеюць, што яны могуць нешта рабіць, а
ну нацыянальная тут ідэя тут ну што вось тут, напэўна- каб лужыны не было. Вось тут, напэўна, і да мінулага пытання ёсць момант, што калі б гэта было ўсё раней, і мы б адначасова все праходзілі гэты путь, то мы такі, ну, окей, это ўсё дэмакратычныя рэчы, які адбываюцца ва ўсіх краінах адначасова. Але зараз мы гэта звязаны, што мы такія крутыя, мы такі нібыта неверагодны, мы такія вось класныя, таму што ў гэты час мы гэта робім. Вось. Калі ўжо все зрабілі і забыліся, мы нарэшце Да, і лічым гэта неверагодныя, што мы зробім гэтае, калі ўсе ўжо так, і лічым гэта фішка, беларусы неверагодны, і гэта зараз адбываецца. Осторожный. Огляделся, посмотрел, там у всех все получилось, все хорошо. Да. Значит, я тоже так сделаю. Ой, якія неверагодныя. После всех. І гэта нармальна. Это нормально. Так. Ну, і мы бачым гэта фішка. Мы нешта робім такі, о, толькі беларусы такія. Слушайте, а когда выходит какая-нибудь новинка, вы ее не первый покупаете, да? Ну, новый телефон выходит, вы его не покупаете первым. Особисто я, да, не першы. Да, и ждете, когда вот люди купят, сломают его, потеряют. Вот, и да, потом... я погляджу YouTube, як Калі там... ўжо трэцяе пакаленне будзе, Да. тады першае. Так і ёсць. Я не магу сказаць, што ўсе беларусы такія, дакладна не магу сказаць. Але гэта, магчыма быць, была нашай фішкай, што... Вы ждете историю успеха? Или Мы паглядзім на YouTube, як все адбывалася, ці не паглядзім, а зробім з нуля, нібыта, не ведаць, што такое уже было, и скажем, да, это... То есть то, что происходит сейчас на улице, это такой большой вывод из всего того, что происходило у стран соседей. Ну, То есть, как бы мы посмотрели, Беларусь посмотрели, так, в Литве, ну, неплохо. не то, что мы, я не думаю, что мы... Не, тут сэнс не ў тым, што беларусы падглядзелі, сказалі, ну так, все адбылося добра, паўторым. Хутчэй за ўсё не так. Хутчэй за ўсё мы просто зараз, ну, лёсам пачалі рабіць, і звязалі гэта з тым, што мы беларусы, з тым, што гэта фішка. Гэта все, гэта наша фішка. Я думаю, што няма такога, што мы падглядалі за кімсьці. Хаця нехта глядзеў, нехта не. Просто так атрымалася лёсам, што людзі выйшлі. То есть теперь можно про демократию говорить. Демократия настолько классная вещь, что даже белорусы, осмотрев все плохие случаи, решили, что это как бы это вещь, которую нам нужна. То есть даже белорусы за демократию. Это означает, что очень хорошая вещь. Ну і на заканчэнне, Алесь, все ж таки, ну, можа быць, ты падслухаў нацыянальную ідэю, якая вось зараз яна існуе ўжо ў беларускага грамадства. Ці можа быць твоя асабістая, з якой ты жывеш, можа ўжо нават і не першы год, а можа зараз яна толькі ў сябе неяк сфармавалася ў словы. Можаш яе агучыць? Я думаю, што нацыянальная ідэя хаваецца ва ўсё гэтым лозунгу «Жыве Беларусь», і калі кожны чалавек можа сказаць, што «Жыве Беларусь» таму, што я раблю нешта для гэтага, вось у гэтым будзе нацыянальная ідэя, магчыма. Я раблю дваравы канцэрт, і дзякуючы гэтаму я магу сказаць, што Беларусь жыве. Я працую на заводзе, і дзякуючы гэтаму Беларусь развіваецца, і Беларусь жыве. То бок, вось гэта жыве Беларусь. Чаму яна жыве? Таму што кожны нешта робіць для гэтага, гэта і ёсць нацыянальная ідэя. Магчыма так. Жыве Беларусь, і я раблю для гэтага ўсё магчымае. Вось нацыянальная ідэя ад Алеся Снега. Дзякуй вялікі, Алесь, падаруначак ад праграмы Ідэя Х, Еўрарадыё і крамы Сымбаль Бай. Дзякую. Рабіце ўсё, што магчымае для Беларусі, і яна будзе жыць. Алесь Снег, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.